Сёння ў нас з вамі 95-ы санет Уільяма Шекспіра, і мы спачатку прачытаем яго на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым прачытаем на мове арыгіналу. Безумоўна, усе шекспіраўскія санеты вельмі і вельмі прыгожыя. Але сёння я хачу дадаць, што і беларускі пераклад вельмі якасны. І, канешне, Владзімір Дубоўка пераклаў яго геніяльна. І там шмат алітэрацый, якія так любіў Уільям Шекспір. Давайце чытаць. Пераклад Владзіміра Дубоўкі. Якой красой, прывабнасцю якой ад воч людскіх грахі твае схаваны. Ды як на ружы плямачкі пад тлёй, і на табе застаўся след заган. Маўчаць не змусіш ты людскі язык, ён так змяшае праўду і непраўду, што, як здаецца б, грэх не быў вялік, хвалой табе адразу загучаў бы. Які даеш палац дзівосны ты для той спакуснай і распуснай змусты. Пад засенню цудоўнай пекнаты становіцца прывабна распусты. Ды не забудзься, што іржа, на жаль, з людской нядбайнасці знішчае сталь. А вось як ён гучыць на мове арыгіналу. How sweet and lovely dost thou make the shame, which like a canker in the fragrant rose, doth spot the beauty of thy budding name. Oh, in what sweets dost thou thy sins enclose, that tongue that tells the story of thy days, making lascivious comments on thy sport, cannot dispraise, but in a kind of praise, naming thy name, blesses an ill report. Oh, what a mansion have those vices got, which for their habitation chose out thee, where beauty's veil does cover every blot, and all things turns to fair that eyes can see. Take heed, dear heart, of this large privilege. The hardest knife, ill used, does lose its edge.